І навіна з Гомлі таксама мастацкага кшталту. Усе без выключэння ягоныя вучні за дзіўна кароткі тэрмін пачынаюць маляваць. Сакрэт у нібыта унікальнай методыцы індывідуальнага падыходу да кожнага вучня незалежна ад узросту. І хоць у наш час амаль все можна назваць унікальным і непаўторным, але ў гэтага майстра ёсць дзіўны прыём. Ён вучыць маляваць, выкарыстоўваючы 3 натуральныя становішчы рукі. Это личность, мастер, который ведет тебя практически за руку. Он не спрашивает, умеешь ты рисовать или нет, он просто дает в руки простой карандаш. Здесь из принципа, что глаза боятся, а руки делают. И по данной методике, получается, когда меня спрашивают, что рисуют дети, а что взрослые, получается такой момент, я объясняю, что нету детского алфавита, ни взрослого. Нету детских цифр и взрослых. Если все разбито на понятное движение, которое организм делает с детства. 17 студзеня у галерэі Вашчанкі адкрылася выстава работаў навучэнцаў школы «Ключ» Ігара Ягадкіна. Спадар Ігара лічыць, што развагі пра адоранасць – гэта выдумкі эгаістаў-самалюбаў, якія ўявілі сябе мастакамі. Маляваць жа могуць усе. Больш за тое, гэта ўласціва кожнаму чалавеку, які здольнасць бачыць. То бок, калі чалавек ведушчы і ў яго ёсць хаця б некалькі пальцаў на абедзвюх руках, ён можа вызваліць са сваёй прыроднай сутнасці навык малявання, які паступова, але няўхільна перарасце ў майстэрства. Удзельнікі школы «Ключ» – звычайныя людзі. Шмат хто да курсаў у руках ні пэндзля, ні алоўка толкам не трымаў. На выставе ёсць апісанне як карцін, гэтак і іх аўтараў. Гэта лекары, юрысты, выкладчыкі і гэтак далей. І заўжды ёсць і першая карціна, намаляваная вучнем, які толькі прыйшоў калісьці ў студыю, каб быў бачны і эфект зменаў. І ў гэтым усім зноў мы накіроўваемся ў Гомель, ведаеш, што я з Гомля і не можаш хіба самае цікавае, так, што адбываецца ў тваім горадзе. Абысці гэты але там абласны насамрэч шмат цэнтр. адбываецца, ты ж бачыш, кожны раз нешта цікавае. Як зрэшты ў іншых гарадах. Культурная сталіца, няма чаго там.